Ну, 165. За песню пастухам сказаў: Бог нарадзіўся, людзям радасць даў. Чым хутчэй усе выбягайце і ў Бэтлеем спяшайце, Збаўцу прывітаць. Чым хутчэй усе выбягайце і ў Бэтлеем спяшайце, Збаўцу прывітаць. Стайні дзіцятка, ў жолабе ляжыць, і нова зорка ў небе зіхаціць. Бога шчыра шанавалі і вітаючы спявалі з радасцю яны. Бога шчыра шанавалі і вітаючы спявалі з радасцю яны. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Дзядуся, як гэта час хутка ідзе, некаторых цэлы год ужо не бачыў, поэтому добра, што мы ўсе тут ёсць, добра, што мы прыходзім да Пана Бога. Бо як сёння пачуем у Евангеллі, на пачатку было Слова, Езус Хрыстус. Гэта сэнс усяго, да чаго мы імкнемся. І поэтому няхай Езус благаславіць у кожную хвіліну нашага жыцця. Сёння першая нядзеля месяца. Молімся сёння асаблівым чынам за нашыя ружы ружанцовыя у нашай парафіі, за ўсіх, хто верна моліцца на іх, просячы для іх Божага благаслаўлення і апекі Найсвяцейшай Панны Марыі. Каб годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму, і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу. А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, Толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, святло вернага люду, ласкава напоўні ўвесь свет Тваёю хвалою і дай пазнаць Цябе ўсім народам у ззянні Тваёй праўды. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Мудрасці Сіраха. Пахвала мудрасці ў ёй самой, і праслаўлена будзе яна сярод свайго народу. На судзе Найвышэйшага яна адкрые вусны свае, і перад ягонай магутнасцю будзе ўсхваляць сябе. Тады загадаў мне Стварыцель усяго, той, хто стварыў мяне, вызначыў месца для майго шатра і сказаў: «У Якубе пасяліся, і ў спадчыну прымі Ізраэль». Спрадвеку, з самага пачатку, Ён стварыў мяне, і ніколі я не перастану існаваць. У святым шатры перад Ім я служыла, і так умацавалася на Сіёне. Ён таксама даў мне адпачынак ва ўмілаваным горадзе, у Ерузалеме, улада мая. Укаранілася я ў праслаўленым народзе, ва ўласнасці Пана, у спадчыне Ягонай. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Слова сталася целам і пасялілася між намі. Слова сталася целам і пасялілася між намі. Хвалі, Ерузалем, Пана, праслаўляй, Сіён, твайго Бога, бо Ён умацоўвае засовы брамаў тваіх, благаслаўляе сярод цябе сыноў тваіх. Слова сталася целам і пасялілася між намі. Ён усталёўвае мір на тваіх межах і насычае цябе адборнаю пшаніцай. Ён пасылае слова сваё на зямлю, вельмі хутка ляціць яго слова. Слова сталася целам і пасялілася між намі. Ён абвясціў слова сваё Якубу, пастановы свае і прысуды Ізраэлю. Ніякаму народу больш так не ўчыніў. Яны не ведаюць прысудаў ягоных. Слова сталася целам і пасялілася між намі. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесянаў. Благаслаўлёны Бог і Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які благаславіў нас у Хрысце усялякім духоўным благаславеннем на нябёсах. Бо Ён выбраў нас у Ім перад стварэннем свету. Каб мы былі святымі і беззаганнымі перад Ім у любові. Ён прадвызначыў нас для ўсынаўлення праз Езуса Хрыста, паводле ўпадабання сваёй волі, дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якою Ён адарыў нас ва ўмілаваным. Пачуўшы пра вашу веру ў Езуса Хрыста і пра любоў да ўсіх святых, не перастаю дзякаваць за вас Богу, успамінаючы вас у малітвах сваіх, каб Бог Пана нашага Езуса Хрыста, Айцец славы, даў вам духа мудрасці і аб'яўлення ў пазнанні Яго, і прасвятліў вочы сэрца вашага, каб вы ведалі, у чым надзея паклікання Ягонага, і якое багацце слаўнай спадчыны Ягонай сярод святых. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Хвала Табе, Хрысце, якога абвясцілі народам. Хвала Табе, Хрысце, у якога паверыў свет. Алілуя, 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 алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. На пачатку было Слова, і Слова было ў Бога, і Богам было Слова. Яно было ў Бога спрадвеку, усё праз Яго сталася, і без Яго нічога не сталася з таго, што сталася. У Ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей, а святло свеціць у цемры, і цемра не агарнула яго. Было святло праўдзівае, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць на свет. У свеце было, і свет праз яго стаўся, і свет не пазнаў яго. Прыйшло да свайго, і свае яго не прынялі, а тым, хто прыняў яго, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі. Тым, хто верыць у імя Ягонае, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Слова сталася целам і пасялілася між намі. І бачылі мы славу Ягоную, славу, якую мае ад Айца Адзінародны, поўны ласкі і праўды. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Мае дарагія, сёння Слова Божае гаворыць нам аб адной такой вельмі важнай рэчы, якую так сапраўды цяжка зразумець. Першае чытанне гаворыць нам аб мудрасці. І гэтую мудрасць нават заахвочвае, каб абвяшчаць. Стаяў я сёння з раніцы і думаў, як ж пра гэтую мудрасць гаварыць. Да яе яшчэ так далёка, і як яе ўсе здабыць. Але прыпомнілася мне адна такая рэч, і, напэўна, у кожнага ў хаце альбо дзесьці ёсць такое месца, такая асаблівая шуфляда, дзе, можна так сказаць, дзе ўсё скідваецца. Дзе, можа, якіясьці папросту рэчы, або, можа, калісьці прыдасца, або, можа, штосьці там цікавае, папросту дзесьці ляжыць. У мужчыны можа быць дзесьці ў гаражы такая рэч таксама, дзе можа скінуць, бо дзесьці гэта ўсё прыдасца. І ведаеце, гэта ўсё паказвае таксама наше такім у пэўным сэнсе жыццё. Бо мудрасць, яна, вядома, тут напісана, Божая мудрасць, яна была спрадвеку, але нашая людская, яна ўвесь час здабываецца. Так, трэба дзесьці і знайсці якуюсьці папросту канкрэтныя веды. Поэтому трэба ўвесь час паглыбляць, трэба даведвацца новых рэчаў, трэба браць і не баяцца чытаць часамі якіхсьці цяжкіх, такіх завучаных рэчаў. Але ніколі не трэба таксама мыліць такой простай інтэлігенцыі з мудрасцю, бо нам здаецца, як мы ўсё ведаем і шмат, то мы мудрыя. Не, да мудрасці даходзіцца вельмі доўга. І поэтому, чаму я сказаў пра гэтую шуфляду, дзе ёсць такія розныя рэчы? Ведаеце, бо гэтая шуфляда сапраўды, яна паказвае нашае жыццё. Бо часамі самі аб тым не ведаем, можа, і шмат здабылі, шмат папросту правялі размоў, дыялогаў адзін з адным, асаблівым чынам дзесьці з такімі сапраўды мудрымі людзьмі. Бо калісьці, але і цяпер мудрыя людзі такі ў нашым станаўленні, у нашым папросту супольнасці, перадусім чамусьці адразу параўноўваецца з людзьмі старшымі, якія штосьці ўжо пражылі і штосьці ведаюць у жыцці. І поэтому, хоць моладзь гэта дзесьці можа часамі не хоча дзеці са старэйшымі гаварыць, бо кажуць, што это там, яны ж не современные, нічога не ведаюць. Але яны ведаюць шмат, бо яны жыццё пражылі. І не зважаючы на тое, чы гэта прошлый век, ці сённяшні, мудрасць тая ж самая, жыццё тое самае, і часамі нават так падзіўляю, аднаго разу так цяпер, як быў адвент, ну то вядома, трошку трэба папосціць, ну то ксёндз Ян, як мы ездзілі ў машыне, уключыў такую кнігу спецыяльную, это благословенного Браніслава Маркевіча, такая размова з ім, айцец-заснавальнік, здаецца, што ён аб сучаснасці ведае, жыў ужо больш чым 100 гадоў назад. Але папросту як слухалася гэта, канешне, дзесьці это ведалася. Ён такім добрым быў, і, можна сказаць, і філосафам. І поэтому гаварыў пра ўсе сённяшнія праблемы, папросту пра сённяшні свет. І так падзіўляешся і думаеш, сапраўды, мудрасць, яна ўжо даўно адкрытая, толькі нам трэба папросту накіравацца і яе зразумець. І поэтому мы прыходзім сёння да Езуса, бо наше жыццё, як бы мы ни круцілі, як мы папросту бы не стараліся, мудрасць заключаецца ў тым, каб сапраўды прыйсці і ўкленчыць перад Панам Богам. Бо ўсяго мы не вытлумачым у нашым жыцці, усяго мы не зразумеем, але найбольшая мудрасць праяўляецца ў тым, каб даверыць Пану Богу, каб спазнаць папросту гэтую мудрасць, якая была спакон вякоў. І можа, таму Саламон калісьці, калі папросту прасіў Бога, то папрасіў такой вельмі важнай рэчы, мудрасці, якая патрэбная, якая сапраўды падскажа, што сказаць у гэты і канкрэтны час, як парадзіць іншаму чалавеку. Можа, сапраўды, як з той шуфляды дастаць менавіта тую рэч, якая нам, здавалася бы, ніколі не прыдасца, але ў гэты момант вельмі прыдаецца, якая дапамагае, якая папросту кіруе, якая, можа так сказаць, становіцца тым пунктам, ад якога ўсё распачынаецца. І, канешне, мудрасць сапраўды вялікая справа. Але гэтай мудрасцю з'яўляецца гэтае слова адвечнае, Езус Хрыстус, які нам дапамагае. Ведаеце, распачалі мы Новы год. Часамі кажуць, што нешта заканчваецца, нешта начынаецца. Але, наколькі я па сабе бачу, ну, жыццё далей трывае, яно было, ёсць і далей ідзе. Нічога там, ну, можа, на год старэйшы стаў, ну што ўжо зробіш. Можа, прыдасца да гэтай мудрасці. Але, ведаеце, в нашым штодзённым жыцці мы павінны сапраўды ніколі не звяртаць увагу на тое, што, ну так, Новы год, новы шанс якісьці паявіўся, каб навярнуцца. Не, папросту каждая хвіліна нашага жыцця павінна кіравацца да Бога. Канешне, як прыходзіць якаясьці цяжкасць, якоесьці выпрабаванне, якіясьці сумненні ў нашым жыцці, то паўстае пытанне, што учыніць і што папросту зрабіць. І поэтому як найхутчэй трэба ісці да Пана Бога. Такую прачытаў цікавую гісторыю пра тры дрэвы, якія раслі сабе спакойна і марылі. Адно дрэва марыла, што калі папросту ўжо вырасце, то прыйдуць, яго зрубяць і з яго зробяць прыгожы сундук, у якім будуць перахоўваць золата, толькі драгоценности, якісьці прыгожыя шаты. Другое дрэва расло і думала: «Я ж такое магутнае хачу вырасці», марыла, каб з мяне зрабілі вялікую лодку, каб я магла пераконваць усе хвалі, буры, каб мужна весці ўперад. Трэцяе дрэва таксама марыла, каб тут расці, каб папросту радаваць усіх, каб паказваць сваю магутнасць, каб пад гэтым дрэвам маглі знайсці усе, хто ідзе, папросту цень, маглі адпачыць пад ім. Але ў пэўным моманце прыйшлі леснікі, падышлі да першага дзерава і паглядзелі: добрае дзерава, поэтому зрубаем яго. Зрубаем, да другога падышлі, таксама паглядзелі: добрае, зрубілі. І падышлі да трэцяга, і таксама паглядзелі, што добрае, і пачалі рубаць. Выдаецца, мара была, каб стаяць і каб прыносіць радасць. І здаецца, што папросту ўсе гэтыя мары ў трэцяга дрэва папросту зніклі. Але гэта не канец. Прайшоў час, і з гэтага першага дрэва папросту зрабілі простыя, такі сундучок, можна так сказаць, у простым значэнні, у якое паклалі сена і пачалі кароў карміць. З другога дрэва не рабілі якогасьці вялікай лодкі, але зрабілі простую рыбацкую маленькую лодачку. А трэцяе дрэва сабе так ляжала. Здаецца, увогуле мары ўсе ўпалі. Што тут больш знайсці? Дзе тут сэнс? Але прайшло некалькі гадоў яшчэ, і першае дрэва, якое, здавалася, ўжо на нішто не прыдасца, прыйшла адна сям'я і палажыла дзіцятка, якое прыйшло і прынясло свет, жыццё усяму свету. Прайшло яшчэ пару хвілін, і ў тую лодку, што выдавалася папросту таксама просценькая, зашоў таксама адзін мужчына, які там трошку і прыснуў, але потым суцешыў буру, які навучаў з гэтай лодкі і таксама прыносіў сэнс усім людзям. І ў канцы канцоў тое трэцяе дзерава, якое ляжала, в канцы канцоў прыдалася, бо стала, як і хацела, на ўзгорку і стала збаўленнем для ўсіх. Бо на ім вісеў гэты чалавек, які прыносіць сэнс жыццю. І сапраўды, я гавару пра Езуса і пра ўсе тыя мары, якія сапраўды споўніліся, але ў трошку іншым значэнні. Поэтому наше жыццё, у якім ёсць Пан Бог, у якім ёсць папросту Божае благаслаўленне, яно такое. Яно прыносіць сэнс, і поэтому не бойцеся даручаць усе нашыя мары Пану Богу. Не бойцеся даручаць усе нашыя думкі, усе нашыя справы Пану Богу, бо Ён ведае, што для нас добрае і што ўчыніць. Найлепшым нашым адказам будуць простыя словы: «Езу, давяраю Табе». Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам. належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі і апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога, які ў сваёй бязмежнай мудрасці і любові паклікаў нас да жыцця, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за Касцёл Хрыстовы, каб праз сакраманты ён мог усюды сведчыць аб любові Бога да чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб быў ён айцом і братам усіх людзей на зямлі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб, набываючы веды аб жыцці і сусвеце, яна паглыбляла таксама свае веды пра Пана Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто сее нянавісць у сэрцах людзей, каб нашы малітвы і ахвярнасць садзейнічалі іх навяртанню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто знаходзіцца ў шпіталях, турмах, каб яны таксама пачулі добрую навіну пра Збавіцеля, які прыйшоў на зямлю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы сярод штодзённых цяжкасцей умелі захаваць унутраны спакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ружы ружанцовыя нашай парафіі, просячы, каб добры Бог благаславіў усім членкам нашых руж і Найсвяцейшая Панна Марыя мела у сваёй апецы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу Хрысце, Збавіцель свету, выслухай малітвы Твайго Касцёла і прывядзі ўсіх людзей да дасканалай любові і радасці вечнага жыцця, які жывеш і валадарыш праз усе вякі вечныя. Амэн. 150. Нарадзіўся, нам з'явіўся, сярод ночы ў стайні Бог. Тож малога, дарагога, праслаўляць нам годна. Пастушкі, вы паспяшайце, чэсць і славу Богу дайце, вас анёл туды заве. Разам з вамі мы з мальбамі паспяшым туды хутчэй. Хоць малога станем Бога цешыць песняю сваёй. Бо Ён верна нарадзіўся, жалобачку прытуліўся, каб нас грэшных у небе мець. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Ойча ласкавы, асвяці гэтыя дары збавенным нараджэннем Твайго Сына, які паказаў нам шлях праўды і абяцаў жыццё вечнае, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён, нябачнае спрадвечнае Слова, з'явіўся сярод нас у бачным чалавечым целе, народжаны перад вякамі, пачаў існаваць у часе, каб узвысіць усё, што грэх прынізіў, каб аднавіць усё стварэнне, а загубленае чалавецтва паклікаць да нябеснага валадарства. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. 163. Дивная навіна, сёння Дева Сына народила в Вифлееме Мария Дина, народила в Вифлееме Мария Дина. Не утешай мати, не помагай хаті, а у Вифлееме поселився і всі будуть знати, а у Вифлееме поселився і всі будуть знати. Назарету в'їжджав, Марія вся чиста, і раділа, і бавила, Святуя Христа, і раділа, і бавила, Святуя Христа. На руках тримає, і йому співає, всемогутним Паном Богом Сина називає, всемогутним Богом Богом Сина називає. Нумар 159. Только Вифлеемска Над землею в заре радостную вестку людям обвяшчае. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Промень ласки Божай на землю пролился, как табе дать счастье, Збавца народился. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Встань же, не спазнися, привітай дитятка, до життя очнися, Беларуси, братка. Не спи, обудися, Будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Молімся. Пане наш Божа, пакорна Цябе просім, праз гэты сакрамэнт ачысці нас ад грэшных схільнасцяў і дапамажы дасягнуць жаданага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы душпастырскія. 3 студзеня ў панядзелак успаміны свяцейшага імя Езуса. 6 студзеня у чацвер урачыстасць аб'яўлення Пана. Святыя імшы будуць адпраўленыя у 8 гадзін раніцы, у 15 і ў 19. Кожны мае абавязак пад грахом быць у гэты дзень на святой імшы, а таксама паўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Падчас кожнай святой імшы будзе асвечана крэда, кадзіла і вада. Крэдай на дзвярах пішам тры літары С плюс М плюс Б і бягучы 2022 год. Гэтыя літары азначаюць скарочаны надпіс «Christum mansionem benedicat». Хай Хрыстус благаславіць гэты дом. Гэта знак таго, што ў гэтым доме жывуць хрысціяне, католікі. Кадзіла, спальваем, а яго пах паказвае, што ў гэтым доме пахне малітвай і хвалой Бога. Вадой кропім дом. 9 студзеня ў нядзелю свята Хросту Пана, заканчэнне перыяду нараджэння Пана. Можна запісвацца на калядныя адведзіны. Калядныя адведзіны – гэта перадусім малітва і благаслаўленне сям'і, асвячэнне дамоў і кватэр, а таксама магчымасць размовы са святаром. Падчас адведзін стол павінен быць засланы белым абрусам, на ім крыж, свечка, Біблія і асвечаная вада. Запісвацца можна ў закрыстыі. На 7 студзеня у пятніцу зноў удзелена дыспенса. Дазвол біскупаў на спажыванне мясных страў. Так што ў гэтую пятніцу зноў посту няма. Так што можна есці і святкаваць. На гэтым тыдні прыпадае першы аўторак месяца, дзень малітваў да святога Міхала Арханёла, першы чацвер месяца, дзень малітваў аб новых пакліканнях да службы святарскай і законнай, першая пятніца месяца, дзень малітваў да сэрца Езуса. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце ў інтэнцыі нашай радзімы. Чацвер і пятніца ад 14 гадзін до 20:30, іншыя дні ад 14 гадзіны до 19. Віншуем усіх братоў і сясцёр праваслаўных, асабліва з вашых сем'яў, якія будуць святкаваць нараджэнне Пана. Няхай гэтае свята прынясе перадусім любоў і супакой. Дзякуем за ахвяраванне, складзенае на будову за аплаткі 2701 рубль і 105 даляраў і падчас вігільнага кірмаша 501 рубль. Дзякуем за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, а таксама тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей. Памолімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях, будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Ну что, еще наконец коротенькая история, бо так смеются часами, не ведаю, чаму да ксяндза з такімі справамі прыходзяць. Раз мне сказали: «Вот тигра, ксёндз, радуйся, запроси тигра». А я думаю, стою так и с тиграми, кажу: «Тигру-то я могу псик сказать, а Пана Бога трэба да сэрца запросить». Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. 164. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Як прыбеглі пастухі ў Вэфлеем, заспявалі песню, што і мы пяем. Хвала на вышынях, хвала на вышынях, і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. І з пакорай кланяліся ўсе яму, аддалі пашану Богу нашаму. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі.